Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Рмал, вы сегодня такие пригожие и веселые. Одразу бачно, что день у вас пройшов видатно. Ой, привітання, сябри. Салют, Буслик, як твої справи? Ой, дякую, все у порядку. Буслик, ось скажи, ти мені сябр? Відомо. А тобі приємно со мною сябровать? Докладно. Рмал, Буслик, чомусь тебе сьогодні слова не витягнеш. Рисічка, а навошта з мене слово тягнуть? Як навошта? Каб мне было приємно. Вось я могу сказать, что ты цудоўны сябр, тому что ты чулый, у тебе доброе сердце, яшчэ ты не скнара. Ой, дякую, Рися. А зараз ты скажи доброе слово про мяне. Ой, зараз ти, Рися, чулая і не скнара. О, Буслик, навошта ты повторяешь за мной? Але я правду кажу, ти менавіта такая. Да у мяне много розных добрых якостей. Подумай, якія з іх ты не назваў. Рися, не крыўдай, калі ласка, але я штосьці разгубіўся, бо ўвогуле не майстар гаварыць. Вось і дрэнна, Буслик. Трэба вучыцца гаварыць прыемнае сябрам. Давай, спрабуй яшчэ. Ой, добра. Ну, ты, Рися, спаць любіш? Прычым тут спаць? Я Ну, спачуваеш усім. Маў, пра тое, што я чулая, ты і так сказаў. Тады што значыць твоё Мне прыемна было б пачуць, што я вельмі спартыўная. Вось што я табе падказвала, Буслик. Ой, прабач, я не здагадаўся. Рыся, ты сапраўды самая спартыўная дзяўчынка ў калыханцы. Ну, хаця б штосьці з цябе выцягнула. А мог бы увогуле сказаць, што я абавязкова стану чэмпіёнкай свету ці алімпійскіх гульняў. Маў. Я ўпэўнены, так яно і будзе. Але самому прыдумаць такое мне складана. Вось і дрэнна, Буслик. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Ой, привітанне, дзядуля. Салют. Так, а что у нас дрэннага? Мал, тое, што Буслик зусім не ўмее гаварыць добрыя словы. Во як! Я, дзядуля, магу толькі згаджацца, а самому прыдумаць штосьці прыемнае, ніяк не атрымліваецца. Трэба з гэтым нешта рабіць, дзядуля. Давайте навучым Буслика гаварыць добрыя словы. Ну, что ж, можно и навучыць. Але спачатку добрыя словы я Буслику скажу. Вы мне? Але за што? За тое, что ты сёння так мне дапамог. Мау, цікава. І чым жа? Пакуль усе на вуліцы гулялі, Буслик со мной у двары снег чысціў. Дык у нас быў турнір. Ага. Мы снежкі па мішэні кідалі, выяўлялі, хто больш трапны. Ага. Буслик, а ты чаму не ўдзельнічаў у турніры? Ой, да я збіраўся, але ўбачыў вас, дзядуля, у двары і вырашыў дапамагчы. Вось таму, маленькі, я і кажу табе дзякуй. Твой учынак без слоў сказаў мне, што ты неабыякавы. І што ты з павагай ставішся да старэйшых. Мау, успомніла. Ага. Буслик, я ж таксама павінна сказаць табе дзякуй. Ой, мне? За што? Да я сёння на заняткі скакалку збіралася ўзяць, але забылася. А мне так хацелася на перапынку ўсім паказаць, як я навучылася скакаць па-новаму. Мау. І што зрабіў Буслик? Да нічога асаблівага. Збегаў да настаўніка фізкультуры і папрасіў для мяне скакалку. І я змагла пахваліцца, як цудоўна скачу. Дык гэта ж ты цудоўна скакала, Рыся. Але без цябе ў мяне нічога не атрымалася б, Буслик. Так што дзякуй табе за добры ўчынак. Ён мне сказаў, што ты цэніш наша сяброўства.
А я, між іншым, яшчэ одну падзяку павінен табе перадаць, Буслік. Ад каго? Ад нашай Надзейкі. Ты ёй паспеў дапамагчы, Буслік? Не памятаю такога. А я чуў, як Надзейка сабралася бліны пячы, а мукі ў яе не засталося. Я збіраўся ўжо дапамагаць ёй, а Буслік тут як тут. Ну, знайшлі учынак. Сапраўды, я збегаў у магазин за мукой, але гэта справа літаральна некалькі хвілін. Але пры гэтым ты, Буслік, адарваўся ад сваіх спраў, Рмаў. А Надзейка нават не паспела сказаць табе дзякуй. Ты так хутка збег. Але сваім учынкам ты сказаў, што любіш, цэніш і паважаеш Надзейку гаспадыню. Буслік, ведаеш што? Я павінна сказаць табе яшчэ адно дзякуй. Ой, за што, Рыся? Я дакладна больш нічога не рабіў. Але дапамог мне зразумець адну вельмі важную рэч. Якую, Рыся? Рмаў, оказывается, добрыя учынкі гавораць за цябе лепш самых цёплых слоў. Во-во-во, правильно. І лепш невялікая дапамога, чым доўгая прамова, Рмаў. Усё так, Рыся. Добрыя словы, безумоўна, карысныя. Але наш Буслік яшчэ навучыцца прыгожа гаварыць. А зараз важней тое, што ён навучыўся дапамагаць. Ой, мне гэта зусім не складана. Ага. Я люблю дапамагаць. А вы, сябры, што больш любіце? Прыгожыя словы гаварыць ці добрыя справы рабіць? Думаю, нашы гледачы, як і Буслік, усім дапамагаюць. І я так буду рабіць. А зараз прапаную ўсёй вялікай кампаніі памочнікаў паглядзець цікавы мультфільм. Глядзім. А зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Дабраныш, сябры. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.